Сьогодні у Гомелі назвали прозвище переможців обласного конкурсу «Жанчина года». Організатори предугледіли 7 номінацій, серед яких «Господиня села», «Поспяховий керівник», «Активна життєва позиція», «Матчина слава». З героїнями свята зустрілися наші кореспонденти. Надія Нікітіна – актриса Гомельського державного театру «Лялек». 20 років тому закінчила в училищі ім'я Соколовського. Тоді тут можна було отримати професію актера. За 20 годзі сыграла столькі роляў, што адразу узгадаць усе складана. Па вялікім рахунку, перапынкі ў работе рабіла толькі двойчы. 16 гадоў таму, калі нарадзіла сыну Дмітрая і Дементія. І яшчэ праз 3 гады, калі на свет з'явіліся Эльвіра і Аліса. У тэатры, дарэчы, дзяцей добра ведаюць, яны часта прыходзяць да маці. Быў, правда, і яшчэ адзін перапынак ў работе, але невялікі. У кастрычніку мінулага года Нікіціны прынялі ўдзел у рэспубліканскім конкурсе «Сям'я года», дзе занялі другое месца. Не у апошнюю чаргу гэты вынік паўплываў на рашэнне прызнаць Надзею жанчынай года ў номінацыі «Матчына слава». Журе виднее, все семьи были очень сильные, поэтому конкуренция была большая. И мы заняты вторым местом довольны. Мы достойно выступили, нашу область достойно представили. Гэты дзень удзельніцы ўрачыстага прыёму ад імя кіраўніцтва вобласці запомняць, напэўна, на ўсё жыццё. Ветэраны вайны і працы, паспяховыя кіраўнікі рэгіёнаў і асобных прадпрыемстваў. Дзякуючы ім ствараюцца новыя вытворчасці і вырабляецца якасная прадукцыя. Людміла Кашавенка, начальнік вытворчасці кансервавага завода «Ксуб Брылёва». Варэнне тут выраблялі яшчэ ў 1946 годзе, але дзякуючы менавіта гэтай жанчыне у гаспадарцы створана сапраўды сучасная імпартазамяшальная вытворчасць. Кансерваваная і хутка замарожаная экалагічна чыстая гародніна зараз вядомая не толькі ў Беларусі. Причем у Брылёва постоянно распрацовывают новые рецептуры, что позволяет конкурировать с замежными вытворцами. Ежегодно делаем новые виды продукции консервной. Вот в этом году разработали 4 новых наименования на базе нашего овощного сырья. Допустим, такой ассортимент, как ассорти Брылёвска номер 5, ассорти Брылёвска номер 6, а также из быстро замороженных овощей мы выпускаем смеси. Паспяховы кіраўнік. Намінацыя для жанчын, якія не толькі самі дасягнулі прафесійных вышыняў, але і шмат робяць для павышэння дабрабыту іншых. Старшыня мазырскага райвыканкама Алена Паўлечка гэтым патрабаваннем адпавядае ў поўнай меры. У вобласці Мазырщына ў ліку лепшых практычна па ўсіх пазіцыях. Сёння на Гомельшыне жанчыну ўзначальваюць 4 раёны і працуюць не горш за калег мужчын. Можа, даже ў каком-то плане і легше, потому что мужчыны не хацяць падвесці жанчыну, і ўсё устраняюць аперацыйна и ответственно. Все то, что делается для народа, во благо народа, это вдохновляет и заставляет всегда двигаться вперед. Усяго у першым абласным конкурсе «Жанчына года» прымалі ўдзел 58 жанчын, а таму зрабіць выбар было непроста. Разам з тым, арганізатары кажуць, што ў наступным годзе гатовыя павелішыць колькасць номінацій. На Гомельшыне шмат прыгожых, пяшчотных, абаяльных і разам з тым дзелавых і высокапрафесійных жанчын, ад якіх, па вялікім рахунку, залежыць усё. Наполняйте наше життя пригожостью, гармонией, теплынёй и утульностью. Только ваша безмерная вера у нас дает нам силу натхнения на творчесть, подвиги и великие справы. А лето коней за что сказал про вас французский поэт Шарль Бадлер. Женщина – это запрошение до счастья. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».